Історія жіночих імен. Історія жіночих імен. Історія жіночих імен. Гісторыя жаночых імёнаў. Мода на імёны пастаянна мяняецца, і так лёгка страціць сувязь з тым, што стаіць за родным гучаннем. Нашы імёны – гэта адлюстраванне культуры, гісторыі, надзей і мараў, якія укладалі ў іх нашы продкі. Імя фармуе асобу і можа нават вызначыць будучы лёс. У кожным зашыфраваны цэлы свет, свет легенд і міфаў, рэлігійных вераванняў і гістарычных падзей. Мы пачынаем падарожжа ў часе, каб раскрыць таямніцы жаночых імёнаў. Імя, пра якое мы сёння раскажам, насіла адна з заснавальніц беларускай дзяржаўнасці і родапачынальніцы полацкай дынастыі Ізяславічаў. Яе лічаць сімвалам сілы характару і першай вядомай палачанкай. Гаворка ідзе, вядома ж, пра полацкую князёўну, дачку князя Рагвалода Рагнеду. Большасць даследчыкаў лічыць, што гэтае імя запазычанае са старажытна-скандынаўскай мовы, што перакладаецца як «савет багоў» або «багіня-заступніца». Існуюць версіі аб славянскім паходжанні, якія тлумачаць імя як народжанае ў пяшчоце. Рагнеда – чалавек, які ніколі не схіліць галаву без барацьбы. Яна валодае жалезнай воляй і гатоўнасцю адстойваць сваю свабоду і годнасць любой магчымасцю. Яна ведае сабе цану і не дазваляе іншым ставіцца да яе зняважліва. Яе паважаюць, а часам і пабойваюцца, але ніколі не шкадуюць. Суровае імя змякчаецца ў хатняй абстаноўцы. Рагнетка, рагня, гняда, неда, рона або еда – так можна пяшчотна называць уладальніц гэтага моцнага імені. Сёння гэтае імя выбіраюць бацькі, якія шануюць гісторыю, сілу і унікальнасць, якія жадаюць надзяліць дачку асаблівым, моцным характарам. За апошніх 10 гадоў толькі 3 дзяўчынкі ў Гродна названы Рагнеда. Історія жіночих імен.